У Брэсцкім парку культуры і адпачынку было шматлюдна. Гараджане і госці горада, кожны мог знайсці занятак па душы. Гульнявыя музычныя пляцоўкі, шырокі асартымент прадукцыі выязных гандлёвых кропак. І нарэшце цэнтральнае ядро свята – адкрыццё новага кола агляду. Любавацца відамі Брэста з вышыні птушынага палёту цяпер магчыма. Вышыня новага колу агляду 40 метраў, а гэта на 12 вышэй яго папярэдніка. Цэнтральная частка горада, чыгуначны вакзал, многія мікрараёны. Тут у літаральным сэнсе увесь горад на далоні. Нягледзячы на памеры новага атракцыёна, гіганцкім ён не здаецца. Усё дзякуючы светламу колеру, які стварае адчуванне лёгкасці. Вялікая перавага гэтага кола агляду над былым – эксплуатацыя ў любы сезон. Атракцыён абсталяваны кабінкамі 4 відаў – адкрытыя, экстрэмальныя, а таксама 2 віды закрытых. Яны будуць з зацяпленнем. Гэта дае магчымасць адпачываючым любавацца брэсцкімі пейзажамі нават зімой. Запусціў кола агляду і першым пракаціўся на новым атракцыёне старшыня Брэсцкага гарвыканкама Александр Агачук. Замечательный, красивый вид города. Вид на крепость, виден Тирасполь, виден почти Восток. Видны недостатки благоустройства и, конечно, замечательный комфорт, потому что круглогодичное использование этого аттракциона позволит, во-первых, его быстрее купить и получать ощущения в этом парке в течение всего года. Понимаете, это очень здорово. Ацаніць прыгажосць роднага Брэста на новым коле агляду прыйшлі Алена Мацвейчук са сваёй дачуркай Кацярынай. Сёння яны катаюцца ўжо другі раз. Паспрабавалі і закрытыя, і адкрытыя віды кабінак. Очень интересно, вы знаете. В закрытой кабинке больше понравилось ребенку, потому что там тепло. А мне больше понравилось в открытой кабинке. Максимальная умяшчальнасць атракцыёна – 95 чалавек. Выраблена новая для Брэста кола агляду ў Валгаградзе. Агульны кошт праекта каля 1 мільёна рублёў. Фінансаванне ажыццяўлялася як за кошт уласных сродкаў парка, так і за кошт крэдытных рэсурсаў. Брэсцкае кола стала другім у рэспубліцы па вышыні. Першае месца у сталічнага. Замечательное, хорошее событие. А по оформлению данного колеса, его вообще нет аналогов на постсоветском пространстве. Только 2 на постсоветском пространстве. У нас в Бресте и в Набережных Челнах. Вот 2 колеса обозрения, такие красивые, яркие. Я всех прошу вечером сюда прийти, ночью вы увидите эту красоту. Мноства гараджан і гасцей горада ў гэты дзень бавілі час на вуліцы Савецкай. Тут іх чакаў канцэрт творчых калектываў, фотавыстава. Святочныя мерапрыемствы прайшлі таксама і на іншых пляцоўках горада над Бугам. Анастасія Цукун, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».